У Беларусі з аднаго боку працягваюць знішчаць все беларускае, а з другога ў чарговы раз анансуюць масавы завоз працоўных мігрантаў, цяпер ужо з Узбекістану. Навошта ўсё гэта робіцца і да чаго можа прывесці? Зараз будзем разбірацца ў праграме «Тут і там». Добры вечар, паважанае гаспадарства, мяне зваць Зміцер Міцкевіч, а мае сённяшнія госці – гэта галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шановнае гаспадарства. А таксама кандыдат гістарычных навук Еўген Красулін. Дзень добры. Пачнем давайте вось з чаго. У Беларусі працягваюцца рэпрэсіі супраць усяго беларускага. Зачынілі адразу 3 крамы з нацыянальна арыентаванай прадукцыяй. Таксама адмянілі фестываль «Наш Грунвальд», святкаванне купалі ў дукорскім маёнтку. Вось увогуле вельмі характэрная таксама рэакцыя прапаганды на все тое, што адбываецца. І давайте адразу для таго, каб гэта все зафіксаваць, паслухаем вельмі характэрную цытату Вадзіма Гігіна. Мы все понимаем и все видим. Эти попытки сказать, ну когда же уже власть успокоится, у них травма 20-го года, ти буде адлига, буде вам по голове адлига, будем искоренять до конца. И то, что вы там верещите, то, что вы там паникуете, что у вас кривые лица, для нас это говорит о том, что мы все делаем правильно. И более того, ни Рагна, ни вот этот Грюнвальд, ничего этого не закончится. Мы видим еще все остальные ваши закладочки, все эти ваши попытки продавать маечки с полунамеками, все эти полупокерские ваши штучки, заходы, подходы, все это видим. Аліна, увогуле, пра што кажа вось гэтая чарговая атака на беларушчыну і вось такая рэакцыя прапаганды? Пра што гэта кажа? Гэта кажа пра тое, што гэта працяг планамернай палітыкі вынішчэння ўсяго беларускага, ўсяго таго, што яшчэ жывое застаецца ў нашай краіне і што дае нам права казаць пра тое, што мы беларусы. Для мяне гэта нічога новага. Мы бачылі ўжо аблавы на кніжныя крамы, закрыццё розных склепаў, Сімбал-Бай, памятаем гэтую гісторыю. Гэтага ўжо было шмат. Зараз дайшлі рукі да нейкіх чарговых брэндаў, але гэта ўсё планамерная палітыка па вынішчэнню беларушчыны. Рэжым хоча кантраляваць 3 рэчы, якія ім падаюцца вельмі істотнымі. Гэта наша свядомасць, гэта наша будучыня і гэта нашыя думкі. Яны вельмі баяцца таго, што вакол вось гэтых культурных кодаў беларушчыны будуецца супольнасць. І гэта хіба што самае балючае, супраць чаго менавіта яны так рэзка і рэагуюць. Гаспадар Еўген, ну вось калі да фармулёвак перайсці, мы можам тады на фоне такіх паводзінаў урэшце сказаць, што Беларусь акупаваная краіна, у якой дзейнічае акупацыйная адміністрацыя. Таму што неяк беларускімі все гэтыя ўтварэнні, якія праводзяць антыбеларускую палітыку, назваць у мяне язык не паварочваецца. Калі казаць пра акупацыю, канечне, зноўку бярэм міжнародныя дакументы, бачым, што тое, што адбываецца ў Беларусі, не адпавядае гэтаму паняццю. Тым не менш, калі мы паглядзім на тое, як паводзіць сабе сам рэжым, прычым ён паводзіць так, гэта не з 20-го года пачалося. Мы ўсе цудоўна памятаем, так? І ў 93-м яшчэ захады Лукашэнкі, калі ён быў дэпутатам, 94-95, там уже адкрытым тэкстам, слухайце, на рэферэндум. Вось гэта сумна вядомы траўня 95-го году. Вось далей толькі гісторыя, як мы сабе пераконвалі, што ўсё добра, з цягам часу ўсё выправіцца, гэты рэжым проста так, скажам, не зусім яшчэ разумее, можа ён адпавядае ці спрабуе адпавесці большасці насельніцтва. Насамрэч, не, гэта была адразу стратэгія, якая была абрана дзеля таго, каб вынішчыць не проста, скажам, беларускія ідэі там нейкія, якія вось абіраюцца як процівага рэжыму, які больш прамаскоўскі. А вось як Аліна і казала, гэта прыбіраецца падстава для нашай еднасці, для нашай салідарнасці. Бо ўсё ж такі, як бы зноўку не казалі іншыя, ідэнтычнасць нацыянальная – гэта адна з самых моцных ідэнтычнасцяў. Гэта тое, што спрыяе вось гэтаму згуртаванню людзей. І тое, што робіць людзей суб'ектамі, вельмі сур'ёзнымі суб'ектамі, з якімі, проста так, скажам, не паваюеш, не даш рады згуртаванаму грамадству. Таму трэба разбурыць гэта. І вось тут мы бачым не проста разбурэнне, скажем так, нацыянальных падмуркаў, мы бачым спробу знішчыць
Беларусь і беларусаў. Можа не фізычна, бо геноцид ён зноўку вельмі рэдка набывае форму ўжо фізычнага вынішчэння. Як правіла, геноцид гэта перш за ўсё вынішчэнне гэтых ідэнтычнасцяў і падмуркаў ідэнтычнасці. Мова, гісторыя, культура, зноўку сімволіка вельмі істотна, складаючы вельмі істотны фактар ідэнтычнасці. І мы бачым, як рэжым паслядоўна па гэтым б'е. І зноўку, калі ён не можа вынішчаць беларусаў фізычна, ён вынішчае магчымасць беларусаў жыць у Беларусі. Выціскае за мяжу вялікія масы, прычым найбольш актыўных, не толькі ў палітычным культурным пляне, актыўных у эканамічным пляне, бо ў краіне ўтвораны жудасныя ўмовы для функцыянавання ўсяго. І далей зноўку утвараюцца ўмовы дзеля таго, каб не адрадзілася нічога. Беларусы з'ехалі, цудоўна, мы іх заменім. Мы их заменим якраз Нас хотели посадить, але забыли, что мы бульба, и Беларусь, и беларускасць вынішчалі, правда, годами, стагоддзямі, десятигоддзямі. И все роўна зараз, у 20-м годзе, мы прайшлі да просто уздыму нацыянальнага адраджэння, сучаснага нацыянальнага адраджэння і фактычна фіналізаванню пабудовы беларускай палітычнай нацыі, ядра. Бо гэта менавіта рэвалюцыю 20-го года трэба разглядаць, на мою думку, менавіта ў такім ключы. І калі мы зараз кажам пра тое, ці там акупаваная Беларусь, ці не акупаваная, я думаю, што ў сучасным свеце гібридных пагрозаў гэта акурат не все так відавочна, як было калісьці. Мне здаецца, што вельмі падобная сітуацыя Беларусі да акупаванага Донбаса. Прынамсі, калі мы параўноўваем палітыку ў галіне культуры, ідэнтычнасці, прасоўвання рускай мовы, адукацыі таксама. І на мою думку, мы хутчэй тут можам казаць пра такую стратэгічную страту суверэнітэту, не поўную, але менавіта стратэгічную, калі дзяржава сама за сябе не можа вырашаць асноўныя пытанні свайго існавання. А от цікава, да рэчы, ці ўнутры рэжыму Лукашэнкі, як думаеце, ёсць асобы, якія з такой палітыкай все-таки не пагаджаюцца. Зразумела, што адкрыта яны не будуць аб гэтым заяўляць. Але зноў жа, бо все ж таки ў беларускім нацыянальным характары такая рыторыка, як у таго ж самага Гігіна і Азаронка, хутчэй павагі не выклікае. То бок нават калі могуць пагаджацца з ідэямі, то з формай дакладна не. Зноўку, як слушна казала Аліна, нас пасадзілі, а мы прараслі. Прычым прарастаем скрозь асфальт, літаральна ўсек. У нас любяць казаць, усё закотана пад асфальт. Ну супер, усе ж бачылі, як прабіваюцца, так? Цераз гэтае самае пакрыццё. І тут сапраўды, пераходзім да аптымістычнай, так, часткі нашай размовы. Усё вынішчаецца, но ўсё вынішчыць немагчыма. Парасткі ўсё роўна ёсць. Мы, хто апынуўся за мяжой, на нас зараз кладзецца каласальная місія захаваць усё беларускае і дапамагаць захавацца гэтаму ў Беларусі. Бо зноўку усё немагчыма знішчыць. Застануцца ўсё роўна і спалучэнне бел-чырвонага-белага, і застануцца кнігі, застанецца інтэрнэт, застанецца мастацтва. Застануцца гэтыя сустрэчы, спеўкі, проста абшэнне. Слухайце, нават перагляды там у тым жа грамадскім транспарце, усё роўна яны будуць выкарыстоўвацца як інструмент захавання беларусаў. Так што тут ёсць падстава для аптымізму і, уласна кажучы, ёсць зноўку гэты момант. Усё роўна беларусы, мы за межамі, беларусы ў Беларусі. Увесь час мусяць памятаць, што ў іх ёсць гэтая місія захаваць Беларусь. Я думаю, што беларусы вельмі разумная нацыя. І, канешне, мы прызвычаіліся наш такі гістарычны лёс, што нам трэба выжываць. І зараз людзі, яны таксама выжываюць, так, нават у межах гэтай лукашэнкаўскай адміністрацыі. Але я не думаю, што яны не разумеюць, што адбываецца. Яны вельмі добра разумеюць, што адбываецца. Яны разумеюць абсурднасць, згніласць гэтай сістэмы. І то, што ёй засталося, не так шмат. Мы бачым гэтага калоса на гліняных нагах, які там яшчэ быццам бы стаіць, але разумеем, што не шмат яму засталося. Але пытанне, што гэтыя людзі могуць зрабіць зараз? Дыктатура хоча, каб мы маўчалі. А мы хацім, каб яны захаваліся, каб яны там, дзе можна, захавалі гэты парасткі, пра які мы сёння шмат кажам, парасткі такога жывога.
І мы гэта бачым на ўзроўні такім вельмі нізкім лакальным, дзе з'яўляюцца невялічкія фэсты, беларускія. Всё гэта так вельмі сціпленька, акуратненька, але всё гэта робіцца менавіта рукамі гэтых такіх лакальных чыноўнікаў, якія разумеюць, што беларускасць гэта зараз галоўная каштоўнасць. І мяне заўсёды ўміляюць. Вось мы вельмі часта на раніцу ўзгадваем вось гэтыя славутыя відэа, якія запісваюць расіяне, як прыязджаюць у Беларусь, і рэакцыя наш з беларусаў на тое, калі нас пачынаюць там публічна зневажаць. Таму я думаю, што у нас яшчэ шмат што наперадзе. Я б казаў не толькі пра вось гэты лякальны нізовы ўзровень, можна казаць і больш высокія. Не магу казаць, канешне, там да якой ступені блізкасці да тушкі найвышэйшай, но тое, што там ёсць беларускія патрыёты, якія на гэта глядзяць без усялякага замілавання, гэта да гадалкі не хадзі. Яны там ёсць, і зноўку вось гэта той, скажем так, той патэнцыял, які стрэльне ў свой час, нікуды не падзенецца. І вось на фоне гэтага генацыду беларускага народу, які праводзіцца рэжымам, ну, дарэчы, добрая фармулёўка, яны ж самі яе ўвялі, вот генацыд беларускага народу. Мне здаецца, важна зафіксаваць, што вот таксама па Фрэйду, да, вот такая фармулёвачка атрымалася. Заяўляюць аб тым, што завезуць 5000 узбекаў. Ну, у всякім выпадку хочуць так зрабіць. Пры тым, што тыя самыя узбекі, як выглядае, не тое, што надта задаволеныя, калі ў Беларусь трапляюць, і аказваецца, што і заробкі не па $1000, і ўвогуле умовы не такія, як агаворвалася. Бо вот мне здаецца, што калі б заробкі сапраўды былі па $1000, то ніякіх узбекаў не трэба было б завазіць. Але вось што цікава. Увогуле, сама гэта гісторыя паказвае некалькі вельмі цікавых трендаў. Давайте паслухаем проста цытату таксама Лукашэнкі на гэтую тэму і ягонага памочніка Крутога. Этого бояться не надо, но это будут постоянно подогревать. Ах, там, а у нас же, знаешь, умных таких, которые ни хрена делать не хотят, работать не хотят, знаешь, как это бывает. Они начнут тут где-то бухтеть и что-то. Пожалуйста, работайте. Зачем ему иностранцы? Пускай работают шкловчане. Но... Вы приводили пример в прошлом году, что когда вот вы работали, в Шкловском районе было 30 000 жителей сельской местности, а сегодня 8. 8 000. Геноцид. Спачатку, да, вот спачатку першы момант, які кінуўся ў вочы. Яны фактычна самі канстатавалі, што за час свайго кіравання яны угробілі сельскую гаспадарку і ўвогуле село, ў прынцыпе. То бок неурбанізаванае насельніцтва. Што цікава, ну вот з аднаго боку гэта, з другога боку, вот тое, як яны гавораць пра беларусаў, ну, маўляў, будуць незадаволеныя і гэтак далей. Аліна, вот гэтыя словы пра незадаволенасць, гэта все тая ж вот Лукашэнкава, не ведаю, нейкае ўшкадаванне пра тое, што народ нейкі не той трапіўся. В чарговы раз вот гэтае жаданне неяк паказаць і грэблівае стаўленне і яшчэ і жаданне замесціць, так бы мовіць. Я бы агулам не придавала значэнне ягоным словам. Грош цана таму, што ён кажа. Я думаю, што гэта хутчэй такі, ведаеце, такі прыпеў, які ўжо всім вельмі моцна надакучу. Лукашэнкі па барабану, што думаюць беларусы, як яны жывуць. Яго цікавіць ягоны шкурны асабісты інтарэс. Яго, ягонага клана, ягоных паплечнікаў, нахапіць яшчэ больш грошай. А як жывуць беларусы? Яго не цікавіць. Вось у мяне пытанне. Яны хочуць завозіць узбекаў. А чаму яны не клапоцяцца пра тое, каб сапраўды беларусы павярнуліся? Мы ведаем, што пасля нават 2020 года з краіны з'ехала там каля 500 000 беларусаў, там ёсць розныя падлікі. А я думаю, што ў рэальнасці можа яшчэ і больш. А за гады праўлення Лукашэнкі насельніцтва Беларусі таксама скарацілася на больш чым 1 мільён. Мы бачым, гэта вынікі ягонага праўлення. Трэба клапаціцца пра ўласны народ, але сапраўды клапаціцца, а не проста выказваць вось такі сапраўды грэблівае стаўленне. Вот, спадар Еўгена, не выглядае, што гэтая гісторыя з працоўнымі мігрантамі падсвятляе два моманты. Першы момант, тое, што Лукашенко падобна проста не разумее, як гэта працуе, і нават па гэтым відэо з узбекамі выглядае на тое, што яны думалі, што узбекі гатовыя працаваць за міску рыса. А другі момант – гэта тое, што вот як Лукашэнку дакладваюць пра сітуацыю.
Таму што раз вот ён так заяўляе, то падобна яму-то, значыць, сапраўды кажуць пра тое, што і заробкі $1000, і што інфраструктура нейкая ёсць, бо яны ж, вот ён там таксама кажа, прыязджаеце, там дзеці пайдуць в школу і гэтак далей, ну хаця якая там школа можа быць туды, куды прывезуць гэтых узбекаў. То бок, верагодна, што тут ёсць таксама праблемы з данесеннем гэтай інфармацыі, як думаеце? Ды штосьці мне не падаецца, што цар добры, а баяры кепскія. Я згодзін, што ягоныя словы аналізаваць, абсмоктаваць, там у нас, канешне, ёсць спецыялісты па гэтай справе, но сэнсу няма. Хаця вось тое, што ён кажа пра беларусаў, гэта сведчыць пра дзве рэчы. Першае, ён хоча зваліць усе свае вось гэтыя віны і грахі на беларусаў, зрабіць іх вінаватымі, маўляў, гэта не я, гэта не мае 30 плюс год кіравання, гэта вы самі давялі сабе да гэтага. А з іншага боку, гэта арыентавана на ягоныя ўсе прамовы арыентаваны на расійскую аўдыторыю, што я вось такі цудоўны. Тут мне, ну так, людзішкі замінаюць, бачыце, я іх там всіх распінаў, пад асфальт зноўку закатаў, прагнаў, зараз мы завезем свеженькіх сабе, ўсё будзе супер-пупер. Ось, но тут зноўку, вось гэтымі супер-пупер, як мы бачым, гэта ж ужо не першы эксперымент з завозам новага пагалоўя, выбачаюся, бо ён, што да беларусаў, што да узбекаў, ён будзе пакістанцаў ставіцца аднолькава. Ось, і мы бачым, што ў яго тут поспех будзе не больш, чым у беларускай сельскай гаспадарцы да гэтага. Во, і вот давайте якраз на гэтым месцы паслухаем яшчэ адну вельмі цікавую цытату якраз пра іх досвед. Наши управленцы Института государственной власти делают все, чтобы мы находились белорусы под зонтиком. Но общество эмоционирует, переживает про приезд к нам трудовых мигрантов из Узбекистана. В советское время это была обычная практика. Стройки были, да, стройки века, стройки страны. Глава государства четко и емко все разложил по полочкам. Но все-таки опять телеграм-каналы наполнены вот этими переживаниями. Еще раз, успокойте наших граждан, успокойте наших белорусов. Зачем к нам приезжают трудовые мигранты с Узбекистана, чем они будут заниматься и как будет налажена вся система, процесс контроля. Ну, вы абсолютно правы, что тема абсолютно неоправданно раздута информационно. Естественно, это какой-то горячий хайп для нашей беглой оппозиции, точно такой же, как у нас был с Пакистаном. Если вы помните, уже никто про мифических пакистанцев не вспоминает. У нас в республике много лет работает эта система пребывания трудовых мигрантов в нашей республике. І вось я спецыяльна пакінуў гэты спіч проста ўвесь пуставога, каб было бачна ўсё гэтае падхалімства і самазаспакаенне. Маўляў, все нармальна, мы ўсё кантралюем, улады все робяць цудоўна. Але цікава вось што. Гэтыя пакістанцы, якіх яны ледзь не сотнямі тысяч збіраліся завозіць і гэта анансавалі, цяпер раптоўна ператварыліся ў міфічных. Цяпер яны ўжо вот нібыта і не хацелі іх завозіць, атрымліваецца, ці што. Але вот пра гэты досвед, калі казаць. Аліна, на твоё меркаванне, увогуле, якая можа быць рэакцыя беларусаў на такі масавы завоз, калі ён адбудзецца? Я думаю, што, канешне, беларусы не будуць незадаволеныя, бо яны разумеюць, што фактычна што-то тут не так, праўда? Чаму праца павінна даставацца не беларусам, а іншым? Хаця, канешне, мы разумеем, што ў нармальным свеце працоўная міграцыя гэта як бы такі натуральны працэс, які ідзе ў розных краінах. І беларусы таксама становяцца часткай гэтага працэса, калі працуюць у іншых краінах, у тым ліку ў Польшчы, у Літве, не ведаю, у Нямецчыне, у Злучаных Штатах Амерыкі. Гэта цалкам натуральны працэс. Але што тычыцца завозу Узбекістана, слухайце, нашай краіне не хапае высокакваліфікаваных спецыялістаў. Нам не хапае лекараў, нам не хапае настаўнікаў. У нас вось такія праблемы. Не проста, што нам не хапае, ведаеце, там будаўнікоў, каб, ведаеце, там палажыць цаглінкі і намазаць іх цэментам. Нам не хапае людзей, якія будуць рухаць краіну наперад, выхоўваць дзяцей. І гэта не заменяць нам ніякі Узбекістан, Пакістан ці яшчэ хтосьці. Гаспадар Еўген, узбекі паедуць у Беларусь працаваць за міску рыса? Увогуле, як там выглядае сітуацыя? Ну, калі браць Узбекістан, дарэчы, вось вельмі ж цікавая з'ява, калі ўзяць, хто куды едзе. У Беларусь, у Расію сапраўды едуць, уласна кажучы, ну, не самыя высокакваліфікаваныя спецыялісты. А я паглядзеў вось па апошніх гадах, асабліва пасля 22-го, асабліва пасля абвяшчэння частковай мабілізацыі ў Расіі,
як туды ламанулі з нізкага старту вось усе гэтыя прадстаўнікі крэатыўнага клясу Расіі. Тыя ж айцішнікі, прычым не толькі з Расіі, з Беларусі таксама. І вось атрымліваецца такая замена. Яны дасылаюць у Беларусь тую ж, ну не будзем браць Расію, там, канешне, маштаб зусім іншы міграцыі, но сутнасць тая ж. Едуць нізкакваліфікаваныя, абратна вось да іх прыязджаюць высокакваліфікаваныя. Прычым, зноўку, гэтыя высокакваліфікаваныя, яны, уласна кажучы, ну, будуць, хоць ёсць у мяне сумненне наконт беларусаў. Вось я пачытаў там дзённік адной дзяўчыны, якая туды з'ехала з мужам айцішнікам, вось яна там піша, крыху бянтэжыць, што ну, мы тут камфортна адчуваем сабе, бо ўсё па-руску. Не зусім разумее тренды, бо калі паглядзець апошнія дзесяцігоддзі, в Узбекістане вельмі моцны тренд на вось гэтую, скажем так, ну, каранізацыю, умоўна кажучы. І узбецкая мова там будзе ў свой час, канешне, панаваць цалкам. Вось, но галоўнае, што ідзе вось гэты нероўны абмен. Мы губляем інтэлектуалаў, мы губляем мазгі, мы губляем высокакваліфікаваных спецыялістаў, да нас едуць не самыя высокакваліфікаваныя. У гэтым частка праблемы. Бо зноўку іншая частка праблемы гэта тое, што у нас сапраўды бракуе працоўнай сілы, катастрафічна будзе бракаваць. І будзе далей. І будзе далей. І гэта тая праблема, з якой сутыкнуцца дэмакратычныя сілы Беларусі пасля вяртання. Яе трэба будзе вырашаць. І яшчэ адна праблема – гэта вось гэтая інтэграцыя тых, хто прыехаў у беларускае грамадства. Усе мы, канешне, так нас перадзёргвае прыслове інтэграцыя. Вось, у першую чаргу уяўляем сабе, ну, хтосьці даўно, скажем, хтосьці недаўна, бо гэта асацыюецца у нас з бюрократычнымі коламі, но насамрэч інтэграцыя – гэта больш істотная з'ява, калі ты робішся фактычна часткай новага грамадства. Вось Беларусь усё ж такі, дзіўна, што прапаганда афіцыйная гэта не прыгадала, мае досвед такой інтэграцыі. Гэта і юдэі, гэта татары, і прычым мы бачым, што у выніку быў знойдзены механізм, калі ішло ўзаемнае ўзбагачэнне культураў. Не было вялікіх канфліктаў, было вось гэтае ўзаемнае ўзбагачэнне. І тут вось добра было б, калі вось гэтая праблема працоўнай сілы, з якой сутыкаюцца шмат якія краіны, яна бы не прывяла да разбурэння там нацыяў, не разбурэння ідэнтычнасцяў, а прывяла да ўзаемнага абагачэння. А з гэтым праблема, бо трэба ведаць, з кем вы маеце справу. Я не думаю, што гэта пойдзе ў тым самым накірунку і будзе ўзбагачаць сапраўды беларускую нацыю, якую мы бачым з іншага боку, улады самыя вынішчаюць. Хачу прывесці прыклад. Падчас другой сусветнай вайны Нямецчына запрашала да сябе турэцкіх гастарбайтараў. Таксама не хапала, ведаеце, працоўных рук, таму што людзей загналі на фронт. Ведаеце, Расія, канешне, вялікая, але таксама мы бачым, што там пачынаюцца праблемы, пачынаюцца ад таго, што, ведаеце, все чакаюць мабілізацыю, якая будзе поўнай, б ўжо зараз людзі там ратуюцца як могуць ад таго, каб іх не схапілі. Так што сітуацыя насамрэч вельмі сладаная, і я не думаю, што гэта той выпадак, пра які вось Евген, ты кажаш, што штосьці гэта можна... Я працягну крыху. Вось тут якраз уступае ў дзеянне тая самая місія, якую мы пазначылі для беларусаў на пачатку нашай сустрэчы, што гэта задача беларусаў паказаць тым жа узбекам, што яны прыехалі не ў Расію, яны прыехалі не на пустое месца, яны прыехалі ў краіну з багатымі культурнымі традыцыямі, з багатай гісторыяй, бо зноўку я узбецкія так сецівы пачытаў сацыяльныя, там пішуць крышачку звысака, што у нас тысячагадовыя гарады, у Беларусі гэтага няма. Маюць рацыю, там, канешне, культура больш старажытная, но задача беларусаў паказаць, што вось беларусы ёсць. І зноўку пачаць з таго, што вучыць узбекаў у беларускай мове. Гэта задача выканальная, у мяне былі студэнты з Узбекістану, яны цудоўна валодавалі хаця б беларускім этыкетам. Так, павітацца, паразмаўляць там з людзьмі. І вось гэта было б вельмі добра, бо такія мігранты разбуральнымі будуць, катастрафічна разбуральнымі, толькі тады, калі няма вось гэтага нашага моцнага нацыянальнага культурнага падмурку. Лукашенко, канешне, робіць усё, каб гэтага не было. Дык у гэтым і задача беларусаў. Яна не простая, але яна выканальная. Вось на гэтым...
захаваць. І не проста захаваць, прыумножыць. Калі узбекі будуць пячы свае традыцыйныя лепёшкі з бульбы, вось гэта будзе ўзаемнае узбагачэнне культураў. Вось на гэтым пазітыўным моманце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму. Давайте падзякуем нашым спікерам. І ведаеце, сапраўды, вот хочацца завяршыць толькі фразай ужо, напэўна, класіка, да, давайте беларусець разам, ну і іншых таксама падобна беларусець матываваць. Так што заставайцеся з Белсатам, добрага вам вечару, змагайцеся.